У Магілёве 17 лістапада ў Палацы культуры вобласці адбылося ўрачыстае ўшанаванне лепшых работнікаў сельскай гаспадаркі вобласці, пераможцаў уборачнай кампаніі 2018 года. У гэты дзень заслужаныя ўзнагароды атрымалі парадку 90 спецыялістаў з усіх куткоў Магілёўшчыны. Сярод узнагароджаных і Шклоўскі раён. У гэтым годзе ўрачыстае мерапрыемства было прымеркавана да Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці, які адзначаўся 18 лістапада. На плошчы каля Палаца культуры вобласці гасцей і удзельнікаў урачыстасці сустракала выстава кірмаш народнай творчасці «Ураджай талентаў Магілёўшчыны». Тут усе жадаючыя маглі набыць прадукцыю на любы густ. Бусел Белы Ковель запрашаў гасцей пакаштаваць смачных духмяных александрыйскіх шашлыку і не толькі. Сярод раёнаў вобласці вылучаўся падворак Шклоўскага раёна. Артысты раённага дома культуры радавалі жыхароў гасцей вобласці сваёй творчасцю, а таксама запрашалі паспрабаваць розныя пачастункі, у тым ліку і метровую каўбасу вытворчасці адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская». Усе жадаючыя маглі набыць розныя вырабы устаноў адукацыі. Працавала выстава сельскагаспадарчай тэхнікі і тэматычная пляцоўка «Магілёўская майстэрня». Апоўдні пачалося ўрачыстае ўшанаванне дэлегацыі раёнаў Магілёўшчыны, у якім прыняло ўдзел і кіраўніцтва вобласці. Адкрыла ўрачыстае шэсце дэлегацыя Шклоўскага раёна, пераможца абласнога спаборніцтва. У фае Палаца культуры вобласці быў арганізаваны паказ дэфіле дзявочых касцюмаў «Залатая саломка». Прадоўжылася свята урачыстай цырымоніі ўзнагароджання перадавікоў аграпрамысловага комплексу Магілёўскай вобласці. В нашем зале собрались лучшие из лучших трудовых коллективов сельскохозяйственного производства, механизаторы, специалисты сельскохозяйственной отрасли, и мы подводим действительно итоги. Сказать, что сегодня я полностью удовлетворен результатами этого года, в первую очередь на молоте зерна, зерновых культур, конечно же, я скажу неверно. И мы ожидали по посевам весны, что каравай значительно будет сильнее. Но погода в этом году как никогда существенно внесла свои коррективы. Но вместе с тем мы свыше 760 тысяч тонн зерна намолотили, добирали необходимое для нашего животноводства зерно за счет зерна кукурузы. В этом году это очень хороший урожай. Мы молотили больше 120 тысяч тонн зерна кукурузы. Я думаю, в целом по вопросам продовольственной безопасности, обеспечения нашего населения и продовольственным зерном, и фуражным зерном, мы будем решать эти вопросы для того, чтобы не ощутилось это в вопросах животноводства. Все это говорит о том, что наши люди умеют работать на земле, стремятся работать хорошо. И я думаю, что тот задел, который мы делаем в этом году и по заготовке кормов, строительству и вводу новых объектов сельскохозяйственного значения, они дадут более весомые результаты в следующем году. Ганаровым дыпломам першай ступені быў узнагароджаны Шклоўскі раён, які заняў першае месца сярод раёнаў у абласным спаборніцтве за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы ўраджаю збожжавых і зернебабовых раслін у 2018 годзе. Дыплома другой ступені было удостоено адкрытае акцыянернае таварыства «Александрыйская». Настроение, как всегда, праздничное, торжественное. По-моему, уже за меня похвалились, объявили, что Александрийская на сегодняшний день самым большим намолотом по Магилевской области. Ну, по всей видимости, по урожайности заняли второе место. Поэтому, я думаю, в этом сложном году это прекрасные достижения нашего коллектива. Таксама дыпломам другой ступені быў узнагароджаны малады старшы камбайнер адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды-Агра» Дмітрый Жукаў, які намалаціў парадку 1300 умоўных тонн збожжа. Мы делаем ставку только на молодежь, на местных делаем, те, которые там выращены, потому что никто другой не придет. Мы начинаем, помогаем с детского сада, помогаем в школе, и в школе вот растим, показываем, рассказываем, какая сегодня технология, как сегодня идет производство, механизация в животноводстве, в растениеводстве. И вот они, им нравится с малку, с детства, она работает на зернотоке, работает на полях, им просто нравится сегодня у нас не просто в этой деревне жить,
жить, работать и своих детей растить, выращивать. Цырымонія ўзнагароджання працягнулася ўрачыстым канцэртам. Па музычныя нумары выканалі салісты Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Лаўрэаты міжнародных конкурсаў. Прыемным сюрпрызам стала выступленне заслужанай артысткі Беларусі Алены Ланской.